Перамога ў вайне гэта такі чыннік, які легітымізуе цяперашнюю агрэсію Расіі. Это наша зброя, і мы тут гэтай зброяй тут будзем махаць. У урачыстасці з нагоды Дня перамогі 9 траўня гэта такая добрая ілюстрацыя да вядомай тэзы пра тое, што гісторыя гэта сучасная палітыка, якая павернутая назад. Дзеля чаго улады і Расіі, і Беларусі вельмі пампезна апошнія годы святкуюць гэтае свята. Таму што яно надае дадатковую легітымізацыю гэтым рэжымам. І самае галоўнае, яна дадае легітымізацыю той агрэсіўнай замежнай палітыкі, якую вядзе цяпер Расія. То бок перамога ў вайне гэта такі чыннік, які легітымізуе цяперашнюю агрэсію Расіі, які легітымізуе палітыку імперскага рэванша, якую сёння праводзіць Расія. І менавіта спасылаючыся на тую перамогу ў мінулай вайне. Дарэчы, апеляцыю да вайны робіць і Владзімір Зеленскі. Вось ягоны выступ на 8 траўня. Можа, упершыню так канцэптуальна сфармулявана ідэя, што ў Расіі перамог фашызм, і якраз расійскі фашызм ладзіць агрэсію супраць Украіны. То бок абодва бакі абвінавачваюць адзін другога ў нацызме, у фашызме. Вось, і гэта такая добрая ілюстрацыя да таго, што гісторыя гэта не проста гісторыя. Гэта сучасная палітыка, якая павернутая назад. І для Расіі было вельмі важна прыцягнуць, мабілізаваць на Красную плошчу, на парад кіраўнікоў іншых дзяржаў і найперш постсавецкіх дзяржаў. Прычым, калі раней Масква імкнулася прыцягнуць гэтых лідараў у некія юбілейныя гады, то цяпер яна робіць уже і ў гады, калі не круглыя даты перамогі, і мінулым годам, і цяпер на Краснай плошчы прысутнічалі большасць лідараў постсавецкіх краін. Гэта павінна па логіцы Крамля дапамагчы выйсці Расіі з міжнароднай ізаляцыі, даказаць найперш уласнаму грамадству, што Расія па-ранейшаму мае вялікую сусветную вагу, палітычную вагу. Бачыце, маўляў, вось да нас прыязджаюць госці на такое свята. Гісторыя з прыездам у Беларусь польскага суддзі Томаса Шміта вельмі стала добрай пажывай для беларускай дзяржаўнай прапаганды, якая атрымоўвае некі прыклад таго, што і на захадзе няма дэмакратыі, і там пераследуюць за палітычныя перакананні, што не толькі з Беларусі палітычныя мігранты едуць у Еўропу, але і адтуль таксама палітычная міграцыя адбываецца. І увогуле тамтэйшыя эліты не адлюстроўваюць пазіцыю тамтэйшага народа. Вось народ там добры, а эліта дрэнная, і вось гэты наратывы, яны ўвесь час беларускай прапагандай агучваюцца. А Лукашенко таксама паспрабаваў згуляць на гэтым. Бачыце, ён увесь час цвердзіць, што рэжымы, якія існуюць у Еўропе, вельмі жорсткія. Вось мігрантаў нібыта забіваюць і перакідваюць праз мяжу. Вось польскага жаўнера, які перабег тэрыторыю Беларусі, Чэчкаў, яго нібыта забілі, хаця яго знайшлі павешаным ужо ў Беларусі. Вось цяпер могуць забіць і гэтага суддзю. Гэта такі намёк, які лішні раз падкрэслівае, так сказаць, робіць палітыку д'ябалізацыі ўсяго заходняга свету, і асабліва суседзяў, якія
знаходзяцца на мяжы з Беларусю. Звычайна Лукашенко выступае на урачыстым паседжанні, прысвечаным Дню перамогі, толькі падчас юбілейных нейкіх гадоў. У іншыя гады звычайна на гэтых урачыстасцях выступае альбо прэм'ер-міністр, альбо міністр абароны. Гэтым разам Лукашенко сам выступіў, хаця год не юбілейны з Дня перамогі. І можна меркаваць, што ён выступіў дзеля таго, каб зрабіць вельмі важную заяву. Это страшное оружие. И для того, чтобы применить такое оружие, надо тренироваться, надо уметь это делать. У нас это третья тренировка, я уже сегодня об этом сказал. У россиян не счесть. Сэнс этой заявы ў тым, што у Беларусі праводзяцца вучэнні па прымяненню тактычнай ядзернай зброі, якая размешчаная на тэрыторыі Беларусі. Тут цікава тое, што дасюль Лукашенко ўвесь час цвердзіў, што гэта беларуская цяпер ядзерная зброя, што менавіта Беларусь яна належыць, і менавіта беларускае кіраўніцтва будзе прымаць рашэнне аб яе прымяненні. А вось цяпер высвятляецца зусім іншае. І з выступу самога Лукашэнкі, і з каментарыя Пуціна ў Маскве, калі журналісты звярнуліся з пытаннем да Пуціна і Лукашэнкі, выцякае, што менавіта Расія прыняла рашэнне правесці вось такія вучэнні па прымяненню ядзернай зброі, а Беларусь тут вымушана ісці ўслед за Расіяй. Гэта менавіта расійская ініцыятыва, гэта расійская зброя, і Беларусь тут ідзе проста ўслед за Расіяй і выконвае тыя рашэнні, якія прыняты ў Маскве. І гэта разбурае ўсю тую пабудову, якая будавалася раней беларускай прапагандай самім Лукашенко, што, маўляў, вось это наша зброя, і мы тут гэтай зброяй тут будзем махаць перад ворагамі. Ну, высвятляецца, што ўсе рашэнні па гэтаму пытанню прымаюцца ў Маскве. Ну, а сам факт, што цяпер Беларусь услед за Расіяй спрабуе ісці на эскалацыю, спрабуе пужаць суседзяў ядзернай зброяй, бо чым яшчэ пужаць? Ну, гэта лішні раз сведчыць пра тое, што Масква не плануе спыняць вайну, хоць некія прапановы кулуарныя пра нейкія перамовы з боку Масквы, яны ідуць адзін за адным, але вось адначасова пужанне ядзернай зброі кажа пра іншыя настроі. Ну, а за Лукашэнкам замацавалася тая роля, якую яму ўжо прызначылі незалежныя медыі, прэс-сакратара Пуціна.